Хоць навукоўцы і сцвярджаюць, што цуд не бывае, я з імі не згодна. Шмат выхадных, і мы з сям'ёй едзем у падарожжа на машыне на 3 дні. Будзе цікава. Мы паспрабуем аб'ехаць 7 цудаў Беларусі за выходныя. Пракладзем самы хуткі і зручны маршрут. Едем з Мінска на Гарадзішча, на рацэ Менка, на Мірскі замак, унікальныя крыніцы, возера Свіцязь, Камянецкі слуп, Белавежская пушча, Брэсцкая крэпасць і Мінск зноў дадому. Но больш мне запомніліся унікальныя крыніцы каля вёскі Касячы, незвычайныя, надзеленыя жывой і мёртвай вадой. Цікавы факт. Вакол крыніц растуць высокія дрэвы, і амаль усе яны зліліся па 2. Праязджаючы па лясной дарозе, было немагчыма не спыніцца і не палюбавацца возерам Свіцязь, адным з самых прыгожых і папулярных у нашай краіне. Рэдкі помнік прыроды. З усіх бакоў яно акружана суцэльным кольцам леса у кіламетр. У яго водах растуць рэдкія расліны. Паблізу узвышаюцца вялікія курганы. Колькі легенд і паданняў склалі пра яго людзі. А адну з іх Адам Міцкевіч выкарыстаў у баладзе «Свіцязь». На горад Свіцязь напалі воражае войска. Воінаў у ім цямней хмары. Мясцовы князь са сваёй дружынай смела да апошняга адбіваліся, мужна трымалі абарону. А калі стала ясна, што сілы заканчваюцца і далей трымацца немагчыма, князь завярнуўся за дапамогай да воінаў. Ці мы пападзем у рабства, ці смерць? Гордыя зямляне выбралі смерць. Па іх малітве горад прайшоў у бездань разам з ворагам. Загінулі і самі жыхары горада. Але адрадзіліся ў выглядзе кветак, якія ўпрыгожваюць возера, якія ў народзе сталі называцца царом травой. Як вы бачыце, на прасторах Беларусі шмат месцаў, у якіх вы, напэўна, ніколі не былі, а пра некаторыя з іх вы нават і не чулі. І кожны з іх цікавы па-свойму.